Добрый вечар, шановное спадарства. З вами Вітаўт Ціўчык, і гэта апошні Белсат-Зум у 2024 годзе. Сёння ў рэдакцыю Белсату завітаў адмысловы госць Ян Маліцкі, дырэктар студыум Усходняй Еўропы Варшаўскага універсітэту, а таксама дырэктар стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага, якая дапамагла тысячам беларусаў. Спадар дырэктара, вітаю ў тэлебачанні Белсат. Witam serdecznie. Перадусім, пытанне пра ваше здароўе. Як вы пачуваецеся? Бо бачу, што вы прыйшлі да нас, перарываючы рэабілітацыю ў адмысловым бандажы. Найперш хацеў бы сказаць, што відавочна ў гэтым выпадку мая функцыя дырэктара праграмы Каліноўскага асабліва важная для Белсату. Прашу выбачэння і паразумення нашых гледачоў я ў спецыяльным убранні, бо я пасля выпадку, звязанага з атакай. Маю пераломы костак чэрапа, скрыўленне і страсення мозгу. І гэтыя пераломы костак чэрапа прыводзяць да таго, што мне трэба ўжыць абарону і асабліва клапаціцца пра галаву. А яшчэ дадам, што галава – гэта мой найважнейшы інструмент працы, яна павінна быць у парадку. Вядома, бо пан ёсць навукоўцам. Вядома, бо вы навуковец. Зычу як найхутчэйшага вяртання да здароўя. 20 снежня менавіта наш тэлеканал Белсат стаўся першым медыа, якое атрымала паведамленне дырэктаркі школы ўсходніх моваў Інкі Катанскай, што на вас напалі ў цэнтры Варшавы ў парку Казіміжоўскім, і вы трапілі ў шпіталь. Распавядзіце, калі ласка, што тады адбылося? Proszę powiedzieć, co się stało właśnie tym wieczorem. Znaczy, najpierw chcę wyjaśnić, że ja nie bez powodu jestem... Значыць, перш за ўсё хачу ўдакладніць, што я не без падставы знаходжуся ў эфіры тэлебачання Белсат, бо ад Белсату ўсё пачалося. Белсат быў першым, хто паведаміў пра здарэнне, і мне б хацелася сімвалічна аддзячыць Белсату. На гэтай падставе я выкарыстоўваю магчымасць, каб шчыра паддзякаваць за гэтую нечаканую рэакцыю з боку людзей у Беларусі і Польшчы. Ад сотняў выпускнікоў праграмы Каліноўскага і іншых праграм, студэнтаў дыпламатычных курсаў, нашых знаёмых калегаў. Як гэта ўсё адбылося? Гэта здарылася ўвечары 19 снежня. Я запомніў гэтую дату. Прыкладна ў 22:00 у парку Казіміжоўскім выйшлі нечакана два чалавекі на ходнік. Не магу сказаць, з якога боку, злева ці справа, у форме, якая нагадвала паліцэйскую, як мне тады здалося. Яны спыталі мяне, як мяне завуць. Ну, я разгублены, бо я лічыў, што паліцыя мае права выходзіць, калі хоча, і пытаць, калі хоча, адказаў. Нармальна я б паскорыў крок, але ў гэты раз я адказаў. І яшчэ момант, на які хачу звярнуць увагу, гэта тое, што супрацоўнікі студыум Усходняй Еўропы нават не паліцыя, а супрацоўнікі знайшлі ў тым месцы, дзе я ляжаў і дзе была вялікая пляма крыві, акуляры. Аправа адарвалася, пабіліся шкельцы, на адным з якіх кроў. Гэта даказвае, як паказвае мой аналіз, што я ўпаў на твар, а рана на галаве ў мяне была ззаду, на костцы. І гэта тое, што можна сказаць. Тым не менш, я не з'яўляюся добрым сведкам, бо ў мяне поўная страта памяці ў гэтым пытанні. W tej chwili niestety nie mogę. У гэты момант я на самой справе не магу значна дапамагчы паліцыі. Я маю правалы памяці. Я толькі добра памятаю пасля таго, як я абудзіўся на насілках у машыне хуткай дапамогі. Моцна перакананы, што не атрымаецца так проста знайсці нападнікаў. У кантэксце шматгадовых нападаў на студыум Усходняй Еўропы, асабліва з 2006 года, калі з'явілася праграма Каліноўскага, пачаліся атакі і на мяне, і на студыум Усходняй Еўропы. Калі я на гэта ўсё пагляджу, то мы маем дачыненне з дастаткова прафесійнай працай. Jak pan obserwuje sytuację na Białorusi obecną? Mamy oficjalnie nawet... Яшчэ раз зычу вам выздараўлення. Карыстаючыся з нагоды, што вы завіталі на наш тэлеканал, хацеў вас запытаць пра сітуацыю ў Беларусі. Толькі афіцыйна, паводле падлікаў праваабаронцаў, у нас каля 1500 палітвязняў, рэальная колькасць у разы большая. Сотні тысячаў чалавек у эміграцыі. На вашу думку, ці вось гэты велізарны высілак, які ўклалі беларусы ў змаганне за вольную айчыну, не пайшоў як быццам бы надарэмна? Краіна знаходзіцца ў арбіце агрэсіўнай Масквы. Падаецца, што сітуацыя настолькі трагічная, што нават цяжка думаць пра добрую будучыню. Więźniów jest na pewno więcej wśród nich. Сапраўды, калі мы кажам пра вязняў, іх сапраўды значна больш. Гэта рыса рэжыму, ён мае сталую тэндэнцыю да хлусні. Вязняў значна больш. Хацеў бы узгадаць асабліва Анджэя Пачобута, паляка з Беларусі, які дэманстратыўна выступае за вольную Беларусь. Ён паляк з Беларусі, які дэманстратыўна адмовіўся выехаць, бо сказаў, што мае такое самае права, як іншыя грамадзяне Беларусі, быць у гэтай краіне. Наконт вязняў, на першы погляд, справа выглядае
выглядае прайгранай, бо здушаны грамадскі супраціву. Я пакуль не бачу ніякіх падставаў для грамадскага супраціву, таму што сіла рэжыму і пераследу настолькі вялікая, што грамадства не ў стане падняцца. Кажу гэта не для таго, каб, барані Божа, камусьці закінуць, гэта аб'ектыўна. Але другое, сіла і пазіцыя беларускага рэжыму – гэта адлюстраванне маскоўскага рэжыму. У момант, калі пахіснецца рэжым Пуціна ў Маскве, рэжым Лукашэнкі не вытрымае і 24 гадзінаў. У той жа час пазіцыя Пуціна залежыць ад вайны ва Ўкраіне цалкам непасрэдна. Zanim przejdziemy do omówienia właśnie tego stanu Rosji. Перад тым, як мы пяройдзем да абмеркавання стану Расіі, хацеў бы яшчэ затрымацца на тэме палітвязняў. Напярэдадні была шакавальная навіна. 64-гадовы ксёндз Генрых Акалатовіч, які мае цяжкія хваробы, быў асуджаны на 11 гадоў зняволення. На жаль, мы прызвычаіліся да сталінскіх выракаў у Беларусі, але тое, што шакавала вернікаў, на працэсе не прысутнічаў ані біскуп, ані прадстаўнікі апостальскай нунцыятуры. Вядома, што ў часы камунізму ў Польшчы таксама пераследавалі касцёл. Як бы вы ацанілі гэтую сітуацыю? Jakby pan dyrektor ocenił właśnie taką sytuację, która jest w naszym kraju? Tak, jeszcze uszczegółowię. Яшчэ дадам, 11 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, па-польску кажучы лагер, старэйшы чалавек, каталіцкі святар, хворы. Гэта абсалютны шок. Вядома, што рэжым злачынны і пераследуе сваіх ворагаў альбо выдуманых ворагаў, але мяне шакуе нешта іншае, і мне вельмі прыкра, як грэшнаму, але вернаму сыну касцёлу, што святы касцёл не меў адвагі і дастатковай стратэгіі, каб гэтаму чалавеку аказаць дапамогу падчас працэсу. Для яго гэта вельмі важна. Другое, веру, што польскі касцёл зможа аказаць нейкі жэст, бо мы не выцягнем святара з лагеру, але паказаць гэты жэст. Звяртаю ўвагу, упэўнены, што рэжым упадзе, і ксёндз Акалатовіч выйдзе раней з турмы, чым гэта прадугледжвае вынік. І тады ён павінен даведацца, што былі тыя, якія пра яго памяталі. Rosja już trzeci rok prowadzi właśnie pełnoskalową agresję przeciwko Ukrainie. Razem z tym widzimy, Вяртаемся да вашых словаў пра стан Расіі. Масква ўжо трэці год працягвае паўнамаштабную агрэсію супраць Украіны. Разам з тым мы бачым, на жаль, што яна вельмі марудная, але прасоўваецца на фронце. У сувязі з гэтым маё пытанне: ці гэтая вайна аслабляе Расію, ці наадварот нейкім чынам кансалідуе вось гэтую такую расійскую імперію? І ці мы не знаходзімся напярэдадні другой Ялты і падзелу нашай часткі Еўропы, якая так марыцца Пуціну? No to zobaczymy. To będzie w istocie w rękach prezydenta Stanów. Пабачым, гэта будзе ў руках прэзідэнта ЗША. Баюся, што лідары найбольшых еўрапейскіх дзяржаваў пайшлі на другую Ялту, на нейкія падзелы коштам Украіны. Кажу гэта з халодным спакоем, не маю сумневаў. Ключ знаходзіцца ў Вашынгтоне, і гэта прэзідэнт Трамп вырашыць, што будзе далей. Адказваючы на першае пытанне, як пакуль, на маё здзіўленне, ўсіх тых, хто гэтым займаецца, пасля амаль 3 гадоў вайны Расія не аслабілася, а нават у міжнародных стасунках узмацніла сваю пазіцыю, бо санкцыі не спрацавалі. З розных прычынаў, бо Захад быў непаслядоўны ў санкцыях, некаторыя спазняліся. Хтосьці скрозь пальцы глядзіць на абыход санкцыяў, а некалькі краінаў свядома дапамагаюць Расіі ў абыходзе санкцыяў для ўласных заробкаў, а таксама змагаючыся з Захадам у шырокім сэнсе. Мы гаворым пра Кітай, Індыю і Бразілію. І зноў-такі, наканец, не дойдзе да аслаблення Расіі без пройгрышу на фронце, ці то ва ўсёй вайне і на фронте. Нагадваю з гісторыі расійска-японскую вайну, якую распачаў царскі рэжым праз войска, якое запрапанавала цару хуткую пераможную вайну, каб узмацніць армію, дзяржаву і трон. Адна прайграная бітва ці адзін прайграны фронт спрычыніліся да таго, што армія, дзяржава і фронт пахіснуліся. Таму, магчыма, не абавязкова патрэбная поўная перамога ў вайне і падыход да брамаў Масквы. Гэта такі молах, імперыя, якая надзвычай балюча рэагуе на кожны пройгрыш. Dość dużo analityków mówi o tym, że możliwie, prawdopodobnie w roku 2025 dojdzie do jakiejś negocjacji. Вялікая колькасць аналітыкаў мяркуе, што магчыма ў 2025 годзе дойдзе да перамоваў адносна вайны ва ўкраіне. І гэта не будуць перамовы выключна пра спыненне агню, але і пра падзел сілаў у нашай частцы Еўропы. Мы, беларусы, маем свайго кшталту рыжскую траўму, што лёс Беларусі вырашаецца без беларусаў, як гэта было падчас рыжскага міру. Мы маем сігналы, што пэўныя беларускія дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сілаў хацелі б удзельнічаць у перамовах. Ці гэта ўвогуле магчыма, што беларусаў дапусцяць у якой-небудзь форме да перамоваў, калі мы кажам пра будучыню нашага рэгіёну?
wiem, że to przykre, co powiem. Я ведаю, што гэта дрэнна казаць, але я вельмі сумняюся ў гэтым. Нават украінцы баяцца, што гэта адбудзецца праз галаву. Нават украінцы, не кажучы ўжо пра беларусаў. Моцна сумняюся. Я хачу толькі нагадаць сітуацыю, калі шмат гадоў таму ўзнік так званы нарманскі фармат, калі Польшча была прапушчана ў гэтым фармаце, і палітыка Польшчы вельмі негатыўна гэта перажыла, бо Польшча, якая з'яўляецца суседам з Беларуссю, Украінай і ў пэўным сэнсе з Расіяй, як адзіная краіна ў еўрапейскім звязе была ігнараваная. Сёння мы павінны дзякаваць Богу, што не ўдзельнічалі ў гэтых перамовах, фальшывых перамоўных працэсах, крадзежных і ашуканскіх перамовах нарманскага фармату. У гэтым сэнсе можа здарыцца, што таксама дэмакратычныя сілы Беларусі, якія на самой справе не мелі б шмат, што сказаць, можа быць, што не ўсё так дрэнна, што яны не будуць мець забеспячэння ўзяцця ў гэтым удзелу, бо адказнасць таксама упала б на іх. Але асабіста я з сумам лічу, што Версаль быў толькі адзін. Версаль не паўторыцца. Парыжская версальская канферэнцыя не адбудзецца. Толькі можна марыць, хто верыць, хай моліцца, каб у гэтых перамовах, якія, верагодна, адбудуцца ў 2025 годзе, і ўжо існуюць падазрэнні, што некаторыя перамовы ўжо вядуцца, каб Украіна і Беларусь былі сумленна ўзятыя пад увагу, каб не было Ялты за іх спінамі. Беларусь пры сваіх ахвярах, пры сваім заангажаванні, пры падзеях 2020 года, на якія мы глядзелі з вялікай павагай, заслугоўвае на вольную дэмакратычную дзяржаву. Dzisiaj obchodzimy Sylwestra. Сёння апошні дзень 2024 года, і каб не было так занадта песімістычна, ўсё ж такі Новы год заўсёды асацыюецца людзям з надзеяй. Ці ў вас ёсць нейкая надзея, асабліва для нашых гледачоў унутры Беларусі? Ці маеце нейкія навагоднія зычэнні? No, życzenia noworoczne są takie nawet przy tych... Віншаванне з Новым годам, нават нягледзячы на тыя сумныя рэчы, пра якія я казаў. Мае навагоднія пажаданні такія, выкарыстоўваючы лаціну контра спэм спэро. Веру насуперак надзеі, што нягледзячы на гэтыя сумныя рэчы, пра якія я сказаў, год 2025 будзе новым пачаткам для Беларусі. Нягледзячы на гэтыя ацэнкі, але той, каму было сказана, што пагроза жыццю мінула, мае права казаць рэчы, нават супярэчачы халодным навуковым ацэнкам. І гэта мае найлепшыя пажаданні для дэмакратычных сіл Беларусі, якія знаходзяцца за мяжой у Польшчы і іншых краінах Еўропы, у Вільні, а таксама для тых тысяч, якія знаходзяцца ў Беларусі. І, наканец, яшчэ раз скарыстаюся гэтай магчымасцю, бо, як ужо было згадана, гэта першае інтэрв'ю, і яно адмыслова для Белсату. Я хацеў бы шчыра падзякаваць. Падзякаваць усім, хто клапаціўся пра мяне ў той небяспечнай сітуацыі, у якой я апынуўся. Падзякаваць службам, якія ўжо былі згаданыя, польскай паліцыі, Варшаўскаму універсітэту і польскім міністэрствам, шпіталю, канешне. Ну і нарэшце ў канцы дзесяткам і сотням людзей, якія клапаціліся, пісалі, турбаваліся, што адбываецца з Янам Маліцкім. Сярод іх былі сотні грамадзян Беларусі і тыя з Беларусі, і выпускнікі праграмы Кастуся Каліноўскага, і выпускнікі дыпламатычных курсаў. І гэта вельмі важна для мяне, чаго я ніколі не забуду, і гэта вельмі кранальна. І далей я ўжо нічога не магу сказаць, не магу гаварыць, бо ў Яна Маліцкага адзін з сімптомаў страсення мозгу. Гэта тое, што я плачу значна мацней, чым да нешчаснага выпадку. Яшчэ раз зычу вам выздараўлення. Вялікі дзякуй, што знайшлі сілы, каб прыйсці на тэлебачанне Белсат. Гаспадарства. Мы размаўлялі са спадаром дырэктарам Янам Маліцкім, кіраўніком студыі ўсходняй Еўропы Варшаўскага універсітэту, дырэктарам праграмы Каліноўскага. Я ж, Вітаўт Ціўчык, таксама хацеў бы ад сябе пазычыць ўсё ж такі ўсяго найлепшага ў новым годзе. Не губляйма надзеі, спадзяемся на тое, што наша краіна ўсё ж такі будзе вольная, і мы будзем у добрых стасунках з усім цывілізаваным светам, з нашымі суседзямі. Волі і міру вам.